Кажуць, што аднойчы ў гэтых мясцінах пад вішнёвым дрэвам людзям з'явілася Божая Маці. З таго часу гэтае паселішча завецца Вішневам. У 1424 годзе ліцвінскі шляхціч і дыпламат Пётр Сенька Гедыгольдавіч пабудаваў у Вішневе на беразе ракі Гальшанкі драўляны касцёл. Партрэт Пятра Сенькі Гедыгольдавіча і выяву касцёла, пабудаванага на ягоныя сродкі, мы, на жаль, не знайшлі. На малюнку, які вы бачыце, мастак Чэзаре Вечэльо адлюстраваў ліцвінскага двараніна у вопратцы, характэрнай для тых часоў. Канец 14-го, пачатак 15-го стагоддзяў быў завірушным і неспакойным часам, як зрэшты і ўсе іншыя часы. Гэта былі часіны, калі ў Вялікім княстве літоўскім за ўладу змагаліся два стрыечныя браты – Ягайла і Вітаўт. У 1386 годзе Ягайла ажаніўся з польскай каралевай Ядзвігай і стаў каралём Польшчы, але працягваў прэтэндаваць на вялікакняскі пасад. Толькі ў 1392 годзе браты дамовіліся пра падзел улады, а ў 1410 годзе яны аб'ядналі свае войскі і атрымалі бліскучую перамогу над рыцарамі Тэўтонскага ордэна. У 1430 годзе Пётр Сенька Гедыгольдавіч разам з Шадзіборам Валімонтавічам ездзіў у якасці амбасадара ў Рым па справе планаў каранацыі Вітаўта на караля Вялікалітоўскага. Аднак Вітаўт да каранацыі не дажыў, і Вялікае княства так ніколі і не стала каралеўствам. У Чэхіі ў гэты час пачалася барацьба за рэфармацыю каталіцкай царквы, у прыватнасці, за правядзенне царкоўных службаў на чэшскай мове. Барацьба неўзабаве перарасла працяглую кровапралітную вайну, якая істотна папсавала эканоміку краіны і моцна пагоршыла жыццё ейных жыхароў. Сімвалам рэфарматарскага руху быў келіх. Прыхільнікі руху, гусіты, патрабавалі пасля еўхарыстыі дапускаць простых людзей да келіха з віном. Віно лічылася сімвалам крыві Хрыстовай. Па тагачасных звычаях каталіцкай царквы адпіць крышку віна з келіха дазвалялася толькі святарам. Адным з вайсковых начальнікаў гусітаў быў Ян Жышка, які ў 1410 годзе разам з Ягайлам і Вітаўтам браў удзел у Грунвальдскай бітве. Ян Жышка першым у гісторыі пачаў выкарыстоўваць перасоўную артылерыю. Гусіты усталёўвалі гарматы на вазы, якія рухаліся калонай і стралялі па войсках суперніка. А на прывале вазы ставіліся ў круг, і такім чынам стваралася ўмацаванае сховішча для ваяроў. У гэты ж час у Францыі ішла 100гадовая вайна, падчас якой англійскія каралі спрабавалі захапіць уладу ў каралеўстве Францыя. У пачатку 15 стагоддзя поспех у гэтай вайне быў на баку англічан. Пасля перамогі пры Азенкуры англійскі кароль Генрых V быў абвешчаны спадкаемцам французскага трона. Да 1429 года англічане захапілі паўночны ўсход Францыі і ейную сталіцу Парыж. Францыю выратавала простая сялянская дзяўчына Жанна д'Арк. Яна, зусім яшчэ юная, пачула галасы арханёла Міхаіла і святых Кацярыны Александрыйскай і Маргарыты Антыахійскай. Галасы загадалі ёй з войскам ісці да Арлеана, абложанага англічанамі, вызваліць горад, узвесці дафіна Карла на французскі трон і выгнаць захопнікаў з каралеўства. І што б вы думалі, яна гэта зрабіла? Гэтая гісторыя скончылася сумна. Жанна патрапіла ў палон і была пакараная, але французы ў той доўгай вайне
перамаглі. Жана стала нацыянальным сімвалам Францыі. Царква прызнала яе святой, а ейны вобраз шырока выкарыстоўваецца. Што ж, самы час вярнуцца ў Вішнева. Дарэчы, адлегласць да Флорыды больш за 5400 міляў, 8735 кіламетраў. У 1600 годзе мястэчка з наваколлем набыў Адам Храптовіч. Ягоны сын, наваградскі ваявода Юры Храптовіч, пабудаваў у 1641 годзе ў Вішневе мураваны касцёл. Касцёл адведзена Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Гэта аднанефны храм з паўкруглай апсідай і нізкімі бакавымі сакрыстыямі. На ўсход ад храма размешчана брама-званіца, пабудаваная ў другой палове 19 стагоддзя. У 1906 годзе фасад касцёла быў перабудаваны. Яго ўпрыгожылі дзве трох'ярусныя квадратныя вежы. Драўляны алтар, скульптуры і ляпніна, стука былі створаныя ў 18 стагоддзі. Вішнева месціцца на краі вялізнага ляснога масіву на Лібоцкай пушчы. У той час спальванне драўніны было галоўным спосабам здабыцця энергіі, якая выкарыстоўвалася ў розных прамысловых печах. Таму тут было выгадна размяшчаць энергаёмістыя прадпрыемствы – шкляныя, ганчарныя і металургічныя мануфактуры. Руда змешвалася з драўляным вугалем і закладвалася ў печ. Пры высокай тэмпературы, створанай гарэннем вугалю, і падачы папярэдне нагрэтага паветра, усё жалеза з руды ператваралася ў расплаўлены чыгун, які перыядычна выпускаўся вонкі. Вытворчасць была бесперапыннай. Печ працавала кругласутачна і не астывала. Сыравінай служыла балотная жалезная руда, якая натуральна асаджваецца на карэнішчах балотных раслін. Адным з улудароў Вішнева быў Яўхім Ігнат Літавор Храптовіч, дзяржаўны, гаспадарчы, навуковы і культурны дзеяч Вялікага княства Літоўскага. У 1778 годзе Яўхім Храптовіч пабудаваў у Вішневе вялікі металургічны завод. У 1790 годзе на ім пачала працаваць гісэрневая печ, першая на беларускіх землях. Да нашых дзён захаваліся некаторыя будынкі гэтага металургічнага завода. На старажытных вішнеўскіх могілках можна знайсці помнікі, зробленыя з металу, вырабленага на заводзе Храптовічаў. Падчас паўстання Тадэвуша Касцюшкі супраць расійскай акупацыі на металургічным заводзе ў Вішневе выраблялі зброю для інсургентаў. Яшчэ ў сярэдзіне 18 стагоддзя Яўхім Храптовіч дазволіў яўрэям купляць зямлю ў Вішневе для будаўніцтва дамоў. Гэта было звычайнай справай у тыя часы. Мясцовыя паны заахвочвалі яўрэяў пераязджаць у нейкі населены пункт для ўздыму гандлю і рамёстваў. У 1795 годзе, пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай, Вішнева ўвайшло ў склад Расіі. Яўрэі Вішнева былі залічаныя да мяшчан, саслоўе, у якое ўваходзілі жыхары гарадоў, дробныя гандляры і рамеснікі. Паступова Вішнева ператварылася ў тыповы штэтл, невялікае паселішча,
паўгарадскога тыпу з пераважным яўрэйскім насельніцтвам. Жылі яўрэі Вішнева в адпаведнасці са сваімі традыцыямі. Зараблялі на жыццё гандлем і рамёствамі. Дзеці хадзілі ў хедар, яўрэйская нацыянальна-рэлігійная школа, дарослыя ў сінагогу. У шабат ва ўсіх дамах запальваліся свечкі. Кожны тыдзень на вуліцы Віленскай каля касцёла праходзілі таргі, а 2 разы на год вялікія кірмашы. У 1863 годзе жыхары Вішнева падтрымалі паўстанцаў супраць расійскай улады. На металургічным заводзе для іх выраблялі зброю. На фота, зробленым Джузепе Ахілам Эльмірам Банольдзі, мы бачым Кастуся Каліноўскага, нацыянальнага героя сучасных Беларусі, Польшчы і Літувы. Паўстанне было разгромлена царскімі ўладамі. Кіраваў задушэннем паўстання генерал-губернатар паўночна-заходняга краю Міхаіл Мураўёў. Многія жыхары Вішнева былі сасланыя на катаргу ў Сібір. У 1865 годзе у Вішневе была пабудаваная руская праваслаўная царква святых Кузьмы і Дзям'яна. Тыповая царква Мураўёўка складаецца з вежы-званіцы, прытвора, малельнай залы і апсіды. Мураўёў быў адным з ініцыятараў русіфікацыі ліцвінаў. Яму прыпісваюць словы: «Што не дарабіў рускі штык, даробіць руская школа і руская царква». Таму в той час па ўсёй Беларусі пачалося масавае будаўніцтва такіх вось цэркваў, мураўёвак. Пад канец 19 стагоддзя у Вішневе працавалі цагляна-ганчарны завод, суконная фабрыка, вінакурня, гарбарня Каплана, запалкавая фабрыка, вадзяны млын. А вось металургічны завод зачыніўся ў 1868 годзе. У часе Першай сусветнай вайны Вішнева апынулася на лініі нямецкіх ваенных умацаванняў. Жыхары вымушана сталі ўцекачамі. Пасля вяртання яны знайшлі сваё мястэчка напаўразбураным. У выніку рыскага міру Вішнева перайшло да Польшчы. У пачатку 30-х гадоў мястэчка стала разрастацца. Тут было каля паўсотні розных крамак і лавачак, майстэрняў рамеснікаў. Акрамя таго, існавалі і буйныя прадпрыемствы: млын Рудзінскага, 2 гатэлі Падбярэзскага і Левіна, 2 рэстарацыі Цвяртнейскага і Рабіновіча, крама Якубені, 3 піўныя, 3 пякарні, аптэка Побаля, медпункт доктара Падзельвера і 2 фельчараў Пыскіна і Шмулевіча, паштова-тэлеграфны пункт. У 1939 годзе Вішнева было цэнтрам гміны. Тут дзейнічалі 3 рэлігійныя установы: рымска-каталіцкі касцёл, руская праваслаўная царква і яўрэйская сінагога. А таксама працавалі 2 школы: польская сямігодка і яўрэйская. Паміж 2 сусветнымі войнамі многія яўрэі з Вішнева эмігравалі ў Эрэц Ізраэль, зямлю абітаваную. Дзякуючы ім і іх нашчадкам гэтае мястэчка добра ведаюць ва ўсім свеце. У 1932 годзе Іцхак Перскі з'ехаў з Вішнева на святую зямлю. Праз 2 гады да яго прыехалі жонка Сара і сыны Шымон і Гершон. Шымон Перскі зараз вядомы як Шымон Пэрэс, лаўрэат Нобелеўскай прэміі, двойчы прэм'ер-міністр і прэзідэнт Ізраіля. Ягошуа Рабіновіч яшчэ адзін вядомы ізраільскі палітык, які нарадзіўся і вырас у Вішневе. У 1969-74 гадах ён быў мэрам Тель-Авіва. Пасля навучання ў Вільні Ягошуа Рабіновіч вярнуўся ў Вішнева, дзе настаўнічаў у мясцовай яўрэйскай школе,
да свайго ад'езду ў РС-Ізраэль у 1934 годзе. Другая сусветная вайна стала катастрофай для Вішнева. Спачатку савецкая ўлада знішчыла мясцовыя бізнесы, а потым нацысты забілі пераважную большасць яўрэйскага насельніцтва. Пасля гэтай вайны штэтлы перасталі існаваць і засталіся ў памяці толькі як сімвал страчанага свету усходнееўрапейскага яўрэйства. А апошнюю частку нашага аповеда мы пачнем здалёк і перанясемся ў думках з Вішнева у горад Джэсказган. Цяпер гэта Жэсказган у Казахстане. У 1950-х гадах на Джэсказганскім медным рудніку працавалі зняволеныя гулагу, сярод якіх быў і Пятро Бітэль, настаўнік нямецкай мовы з Вішнева. Там, у лагеры, хтосьці з нявольнікаў атрымаў на самым дне харчовай пасылкі томік паэзіі Адама Міцкевіча. Добра ведаючы польскую мову, Пятро Бітэль узяўся перакладаць паэму «Пан Тадэвуш» на беларускую мову. Па вечарах і ўначы ён запісваў свой пераклад на аркушах, выразаных з трохслаёвых папяровых мяхоў з-пад цэменту, а замест інкаўстаў выкарыстоўваў зялёнку, вынесеную ў потайкі з медсанчасці знаёмым санітарам. Паэма пачынаецца са знакамітага прызнання ў любові. «Літва, ты як здароўе ў нас, моя айчына. Што варты ты ацэніць той належным чынам, хто цябе ўтраціў. Вось красу тваю жывую зноў бачу і апісваю, бо скрозь сумую». Адна з галоўных сюжэтных лініяў пана Тадэвуша – барацьба за незалежнасць Рэчы Паспалітай. Прадстаўнікі двух варагуючых шляхецкіх родаў мірацца і ўступаюць у армію Напалеона, каб змагацца супраць расейскіх акупантаў. На жаль, Напалеон пацярпеў паразу. Ваяры, якія далучыліся да ягонага войска пад сваімі нацыянальнымі сімваламі, вяртаюцца дадому разбітымі. Але імкненне да свабоды і незалежнасці застаецца ў іх душах і перадаецца іх нашчадкам. У Вялікім княстве літоўскім паміж вялікімі гарадамі існавалі мястэчкі, невялікія паселішчы, да якіх з любой вёскі можна было даехаць на возе або конна прыкладна за гадзіну. Мястэчкі адыгрывалі важную ролю у развіцці эканомікі і культуры краіны. Яны былі адміністратыўнымі, рэлігійнымі, культурнымі, прамысловымі і гандлёвымі цэнтрамі. На мапе 1603 года Магні Дукатус Літуаніі або Радзівілаўская карта можна налічыць звыш за 1000 такіх мястэчак з насельніцтвам больш за 300 чалавек. Катаклізмы апошніх 2 стагоддзяў ператварылі большасць мястэчак у вёскі, у некаторых з якіх цудам захаваліся старажытныя касцёлы і цэрквы, занадта вялікія для нешматлікіх мясцовых жыхароў. Аднак, калі пачынаеш вывучаць гісторыю такіх мястэчак, дык разумееш, што гэтыя маленькія гарадкі вартыя таго, каб мы бераглі іх і ставіліся да іх з пашанай.